свет. Любовь маленькую захавайма, небо дрыжить и земля дрыжить от этой маленькой любови. Маленький у яслях сбавить свет, любовь маленькую захавайма, небо дрыжить и земля дрыжить от этой маленькой любови. Дева святая, Сына колыхала, в счастье безмерным тихенько спевала. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко. Люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко. Люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Анёлы Божи радостно спевают, песней пригожей дитятка витают. Люли, люли, ляй, спи, небесный дедич. Люли, люли, ляй, славный королевич. Люли, люли, ляй, спи, небесный дедич. Люли, люли, ляй, славный королевич. Земля и небо Бога прославляйте, радостью людям сердце наполняйте. Люли, люли, ляй, збавца наш чаканы. Люли, люли, ляй, для нас Богом даны. Люли, люли, ляй, збавца наш чаканы. Люли, люли, ляй, нас Богом даны. Веки сомкнулись, заснул при матуле. Я наш сыночка до сердца и катулить. Люли, люли, ляй, небесный звоночек. Люли, люли, ляй, любый мой сыночек. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З духом Твоїм. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану уся земля. Велич і хвала перед Його обличчям, моц і пригажосць у Ягонай святыні. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу, падчас якой малюся за памерлую Ванду Наумчыку 10-ю гадавіну ад яе смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для памерлай Ванды.
Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усямагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу на свяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог Усямагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Всемагутны вечны Боже, кіруй нашым жыццём паводле Тваёй волі, каб мы ў імя Твайго мілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне другой кнігі Самуэля. На пачатку года, калі каралі звычайна выходзяць на вайны, Давід паслаў Йоава, а з ім слугаў сваіх і ўвесь Ізраіль. Яны спустошылі землі аманітаў і акружылі Рабу. А Давід застаўся ў Єрусаліме. Аднойчы ўвечары Давід устаў з ложка і праходжваўся па тэрасе каралеўскага палацу. З тэрасы ён убачыў жанчыну, якая купалася. А тая жанчына была вельмі прыгожая. Тады Давід паслаў даведацца, хто гэта жанчына. І яму сказалі, што гэта Бэтшэба, дачка Эліяма, жонка Урыі Хетыты. І паслаў Давід пасланцаў, каб прывялі яе. І зацяжарыла жанчына гэта, і паслала сказаць Давіду: «Я цяжарная». Тады Давід паслаў да Йоава, кажучы: «Прыйшлі да мяне Урыя Хетыта». І паслаў Йоаву Урыю да Давіда. А калі Урыя прыйшоў да яго, Давід распытаўся, як маецца Йоаў, як маюцца людзі і як ідзе вайна. Затым Давід сказаў Урыю: «Ідзі да свайго дому і абмый сабе ногі». Урыя выйшаў з каралеўскага палацу, а за ім панеслі каралеўскую ежу. Але Урыя лёг спаць каля ўваходу ў каралеўскі палац з усімі слугамі свайго гаспадара і не пайшоў да свайго дому. І сказалі Давіду, Урыя не пайшоў да свайго дому. Тады запрасіў яго Давід, каб ён еў і піў разам з ім. І напаіў яго. А ўвечары пайшоў Урыя спаць на сваю пасцель са слугамі свайго гаспадара, але дадому свайго не пайшоў. Раніцай Давід напісаў ліст да Йоава і паслаў яго праз Урыю. У лісце напісаў: «Пастаўце Урыю ў першых шэрагах, дзе будзе самы гарачы бой, і адступіце ад яго, каб яго забілі і ён памёр». Падчас аблогі горада Йоаў паставіў Урыю ў такім месцы, дзе, як ведаў, былі наймацнейшыя жаўнеры ворага. Людзі выйшлі з горада і біліся з Йоавам. І палеглі некаторыя з народа і са слугаў Давіда. Загінуў таксама і Урыя Хетыта. Гэта Слово Божие.
Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и у полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмый целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили, бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я сгрешил, и зло учинил перед Твоими очима. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Тому Ты будешь справедливый у Своим присуде и беззаганный у суде Своим. Вось я у беззаконні зачати, и у греху меня народила мати. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Дай мне почуть радость и веселье, и узрадуются кости, якие Ты сломал. Отверни обличье Твое от грехов моих, и знищи все мои провины. А над нами, Пане, бо мы сгрешили. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Прославляю Тебя, Ойше, пон неба и земли, что таемницы владарства Ты открыл детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. З Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тобі, Пане. W той час Jezus сказал народу: «Владарство Божие, ниби человек, что кидая зерня у землю, и спить, и устає ночью, и днем, а як зерня взаходить и расте, и он не ведая. Бо земля приносить плен сама по себе, спочатку зеленину, потом колос, потом полное зерне у колосся. Коли ж соспея плод, он разу посыпая серп, тому что настало жниво. І казав: з чим порівнаєм владарство Божие, у якої приповісті виявім його. Яно як гарчичне зерня, коли його сіють у землю, яно найменше з усього насіння на землі. Коли ж посеяно, узыходить и становится большим за усялякую зеленину и пуская великое галлё так, что под тенем ягоным могут сховаться птушки небесные. У многих таких приповестях проповедовал им слово, кольки они могли слухать, и без приповести не казав им, а своим вучням сам на сам тлумачил усё.
Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Браты і сёстры, сёння зноў чуем, як у Євангелії Єзус павучае нас, говорить, што чалавек кідае зерне ў зямлю, і зерне узыходзіць і расце, што зямля прыносіць плод сама па сабе, спачатку зерняткі, потым каласы, а потым поўнае зерне ў коласе. Божане, гэтымі словамі Jesús Chrystus описывая Божие валадарство, як валадарство правды і жыцця, валадарство святости і ласки, валадарство справядлівасці, любові і міру, якое прынёс нам сам Jesús Христос. І гэта валадарство павінна стаць рэальнасцю спачатку кожным з нас, а потым і ва ўсім свеце. У душы кожнага хрысціяніна Jesús пасеяў праз хрост, ласку, эту святасць, пасеяў таксама праўду. Давайте ж зробім так, каб гэта зерне, Божае зерне, расло і прыносіла плён. Плён праз справы нашага штодзённага жыцця, праз справы нашага хрысціянскага служэння, праз учынкі і словы, напоўненыя любоўю і міласэрнасцю, дабрынёю і шчодрасцю, праз наше ахвярнае жыццё, каб добра выконваць нашы штодзённыя абавязкі і прыносіць шчасце навакольным. Праз таксама нашу пастаянную малітву, праз прабачэнне, якога не хапае, праз разуменне, намаганне расці ў цнотах, у хрысціянскай сапраўднай радасці. Божане, валадарства Божае, якое пачынаецца ўнутры кожнага з нас, павінны пашыраць у нашых сем'ях, у нашым горадзе, у нашым грамадстве і ва ўсім свеце. Насенне спачатку маленькае, як гарчычнае зерне, і калі яно сеецца ў зямлю, яно найменшае з усіх гэтых насенняў на зямлі. Але калі пасеецца, яно расце і становіцца большым за ўсялякую зеляніну. Бажаная Божая сіла распаўсюджваецца і расце таксама з вялікай энергіяй. Гэтак жа і з верай, з хрысціянствам. Jesús таксама сёння заклікае нас, каб мы распаўсюджвалі Яго валадарства праз нашае жыццё ва ўсім свеце. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб валадарства Божае пашыралася сярод нас і ва ўсім свеце. Молімся за святы касцёл, каб ён нястомна кідаў зерне Євангелія ў зямлю чалавечых сэрцаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціян, каб Божае Слово прыносіла плён святасці ў іх жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб місіянерскіх пакліканнях, каб было як мага больш тых, хто абвяшчае Божае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлую Ванду Наумчыку, 10-ю гадавіну да смерці, каб Христос прыняў яе ў сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб разважанне над Божым Словам набліжала нас да нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, дазволь, каб, давяраючы Тваёй дабрыні, мы заўсёды атрымлівалі Тваю дапамогу праз Хрыста Пана нашага. Зорка Бетлеємська над землею зяє, радосною вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися,
неба радость промянится, будем веселиться. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего. А так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкавое святі гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збавлення праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, С Духом Твоим у гору серце. возносим их до Пана. А дякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, жывою верою вызнаем Яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Wspominaючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяром Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Тваю ласку адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен.
Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі исполнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить Його супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. І радайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословлений, покликаний на вечеру яхоную. Пане, я не варты, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету, диво обвящают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят судно спевают, пастушки играют, вол заслон витают у дитяти, Бога знают. Христос родился, Бог объявился, ангелы овец судно спевают, пастушки играют, вол заслон витают у дитяти, Бога знают. Сёння в Бетлеем, дивная новина. Пречиста дева народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят судно спевают, пастушки играют, вол заслон витают у дитяти, Бога знают. Христос родился,
Помолимся. Усемогутный Боже, покорно Тебя просим. Ученика, потрымліваючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовались Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякуємо за супольну молитву. Прийміть з вірою Божие благословення. Пан з вами. За Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Народився Єсус Христос в ясельках малих. Хвала Богу на вишенях, спокой на землі. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Упечорывал и вошли кленчать перед им, бо Створителя познали у дитятку тым. Глория, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Ангел Паинский звестовал